У дзівосны свет мастацкага слова вядзе сваіх чытачоў і вучняў настаўніца з Наваполацка, пісьменніца Інна Мароз. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Інна Васильевна, калі я пачаў пісаць прадмову для гэтай кніжкі, якая выйшла у вас у 2020 годзе, я звярнуў увагу не толькі на вершы, а звярнуў увагу на мову. І не таму, што я, можа быць, сумняваўся, што мова наваполацкай паэткі будзе не такая багатая. Але у вашай мове адчуваецца карані, вясковыя карані, мова такая народная, адтуль з глыбінкі, адкуль ваша мова з'явілася тут у Наваполацку? Так, сапраўды, мова ад каранёў, ад вытокаў, ад тых, якія на лепельскай зямлі. Менавіта адтуль мае прашчуры. Я доўгі час гадавалася ў бабулі на Лепельшчыне, у невялічкай вёсцы Халімонавай, і моя бабуля, яна вельмі была такая з добрай душы чалавек, і легенды, паданні, розныя нейкія народныя прымаўкі. І гэта таксама у яе жыло, у паўсядзённым жыцці было ў побыце. І я гэта чэрпала. А яшчэ, напэўна, самая важкая лепта ў маё развіццё і далучэнне да роднага слова, безумоўна, гэта кнігі, да якіх мяне з маленства далучыла моя матуля. Яна заўсёды, дзе б не была, у падарунак мне прывозіла, дасылала, калі далёка была сама кнігі. Родныя настаўнікі школьныя, якія таксама там, на Лепельшчыне, вучылі мяне адтуль мае вытокі роднага слова, далучэння да яго і спасціжэння гэтай глыбіні. Вы сказалі пра Лепельшчыну. Лепельшчына – гэта такая цудоўная зямля. Я бываў на гэтых азёрах, я бываў увогуле у Лепельскім краі з задавальненнем, з цікавасцю. І вы назвалі слова «выток». А «выток» так называлася і называецца там літаратурна-мастацкае аб'яднанне. Калі я зараз трымаю газету «Літаратура і мастацтва», штотыднёвік, 2004 год, Анатоль Вярцінскі так назваў і «Патрэба душы і жыццёвая неабходнасць», прадстаўляючы ваш і Сташку Грыніч. І ён якраз сказаў, што гэта адкрыццё было для яго. А я памятаю, мы з ім так раз бывалі у аб'яднанні «Выток» у Лепелі. І ладзіліся такія сустрэчы ў Мінску, і заўсёды Анатолій Ільіч на іх прысутнічаў. Канешне. Анатолій Ільіч для мяне гэта ўвогуле той чалавек, які даў сапраўды мне гэты шлях у творчасць, у паэзію. Калі я знаёмілася з яго творчасцю яшчэ ў матэрынскай школе, калі ён прыязджаў на сустрэчу з прэзентацыяй «Святло зямное» свайго зборніка паэтычнага разам з студэнцкім тэатрам «Жывое слово», я настолькі яшчэ ў тым школьным жыцці захапілася яго паэзіяй, тым больш ён зямляк, па суседству моя бабуля Ганна Піліпаўна ў Халімонаве, яго карані ў вёсачцы Дзямешкава. Я заўсёды, ідучы ў школу, праходзіла Дзямешкава, тую хатку, дзе жыла яго сям'я. І гэта сустрэча, яна прынесла мне нейкае адчуванне гэтага слова жывога, якое і я пачала шукаць у сваім жыцці, у паўсядзённасці, у прыродзе. І ўжо ў школьныя часы я пачала нешта там сама пісаць, спрабаваць. Настаўнікі таксама пачулі, сябры падказалі мае ім, і яны падтрымлівалі мяне. Я яшчэ ўзгадаю такія рэчы, як Віцебскі педагагічны інстытут, а вы паступілі, ён быў уже універсітэт, я там вучыўся тады, калі яшчэ не было
філалагічнага аддзялення, не было філфака ўвогуле. І мяне, дарэчы, загітаваў туды паступаць у свой час Анатоль Канапелька. Анатоль Канапелька і мой выкладчык у той час, калі я вучылася, сапраўды літаратура беларуская з яго вуснаў лілася жывым ручаём, і вось мы настолькі ў захапленні заўсёды слухалі яго лекцыі, і я на выдатна здала экзамен па яго курсу літаратуры. Тады экзаменаваў ён мяне па творчасці Анатолія Ільіча Вярцінскага. Ну, сапраўды, нічога не бывае выпадкова. Ну вось, я толькі магу дадаць, што Анатоль Канапелька паэт, аўтар кніжак, сябра Саюза пісьменнікаў. Дарэчы, калі вы выступілі ў Саюз пісьменнікаў? У Саюз пісьменнікаў я ўступіла ў 2021 годзе. Падштурхнула мяне да гэтага кроку Ольга Івановна Русілка. Гэта таксама моя выкладчыца з Віцебскага універсітэта. Яна ў студэнцкія гады чытала мае вершы, я дала ёй свой сшытачак з рукапісамі, і дзякуй ёй вялікі, што яна падтрымала мяне ў той час. У цябе, гаворыць, ёсць нешта сваё. Вось такое роднае, блізкае, пішы толькі па-беларуску. І я сапраўды тады ўжо са студэнцкіх гадоў для сябе ішла вось гэтым шляхам, адкрывала для сябе творчасць. У выток лепельскі літаратурнае аб'яднанне я прыйшла дзякуючы сваёй беларускасці. Вось у настаўніцкім конкурсе я ўдзельнічала, і мяне заўважыла Ольга Мікалаеўна, ў той час Казакова, яна была зараз ігл, але яна проста, вось, як кажуць, уцягнула мяне ў гэты выток. І я далучылася да гэтай творчай суполкі. Дзякуючы вытоку я пазнаёмілася і з Галінай Алексеевнай Дзягілевай. Яна тады прыязджала з монаспектаклем на юбілей Анатолія Ільіча, калі былі вось на Лепельшчыне адзначалі яго юбілей. Все, я сама улюбілася у голас Галіны Алексеевны, у яе артыстызм, у яе вось гэту падачу. І заўсёды, калі нас запрашалі, пры любых абставінах я старалася, каб таксама даехаць у Мінск на падмосткі тэатра «Зніч», дзе мы таксама ў сваіх імпрэзах прадстаўлялі сваю творчасць. А школа, вучні, урокі, якія вы вучням даеце? Ведаеце, моя настаўніцкая стыхія заўсёды таксама падтрымлівала мяне ў творчасці. Дзякуючы вучням сваім я для сябе адкрывала шмат цікавага і новага. І я заўсёды імкнулася вучыць, выхоўваючы словам, каб пабудзіць пачуцця ў рой, каб для нашчадкаў нашых мова была і роднай, і жывой. Вось гэта таксама мой дэвіз па жыцці як настаўніка, як творцы. А вось вашы вучні, а вот хто з іх, можа быць, ваше захапленне мовай, захапленне літаратурай пераняў? У кожнай школе, дзе я працавала, я запальвала свае зорачкі сярод вучняў. Нават самыя сціплыя, здавалася б, сцішаныя дзеці, калі да іх з душой ідзеш, можна раскрыць той талент, які схаваны дзесьці там, у патаемным куточку. Такія зорачкі потым сапраўды на небасхіле і школьнага жыцця, і дзесьці далей яны запальваліся і ззялі, захацелі. І я рада, што ў мяне ёсць такія вучні. А Марыначка Манака, вучаніца з гімназіі, у свой час яна дзялілася сваімі вершамі яшчэ калі вучылася, была выпускніцай. І потым дзіва такое, вось у альманаху ратуша, гляджу, там Марыначка Манака. Ваш родны горад, вы нарадзіліся ў Новаполацку. Полацк гэта Полацк, я просто столькі магу эпітэтаў сказаць пра свой родны Полацк. Як вот вы сябе там адчуваеце на полацкай зямлі?
Полацкая зямля сапраўды святая. Яна дала мне столькі сілы ў той няпросты час, калі я вярнулася на Полачыну. І гэта было своеасаблівае для мяне адкрыццё і тых полацкіх святынь, і той гісторыі полацкай зямлі, тых асветнікаў. Гэта было своеасаблівае далучэнне да вечнасці. Далучэнне да вечнасці душы нам ачышчае. Вучыць веры і еднасці Ефрасіння святая. Палачанкаю знатнаю ганарымся па праву. Часу непадуладныя яе святасць і справы. Я гляжу часто у Фейсбуку здымкі, дзе вы выступаеце, дзе вы ўдзельнічаеце у вечарынах, у творчых імпрэзах, якія наладжвае летаб'яднання «Крылы». Вы там актыўны удзельнік гэтага аб'яднання, гэтай суполкі. Так, сапраўды, я далучылася да крылаў і зноў-такі дзякуючы сваім вучням, бо ў 2009 годзе, будучы настаўніцай гімназіі нумар 2 горада Новаполацка, я са сваімі вучнямі захапілася творчасцю беларускамоўных аўтараў у крылах. І потым ужо прызналася, раскрыла сябе як творчую асобу і далучылася да суполкі крылаў. Гэта наша літаратурнае аб'яднанне, зараз калектыў ужо крылы, але Галіна Сергеевна Сташкевіч, наш нязменны кіраўнік, яна умее не толькі нас з'яднаць, але і акрыліць, накіраваць, падтрымаць. І вось тыя мерапрыемствы, якія мы ладзім на нашай пляцоўцы, сапраўды для мяне вельмі важныя, бо там я магу несці і сваё слова роднае, і далучацца да творчасці сваіх сяброў крылаўцаў. І вот першае такое пытанне нашай пытанкі, вось а кім вы сябе лічыце больш? Таму што калі чалавек, у якога шмат заняткаў, ён можа быць вызначаць для сябе нейкія прыярытэты. Вы настаўніца, педагог, пісьменніца, вы паэтка, вы бард. Я яшчэ пра гэта не сказаў, бо вы спяваеце самі свае песні. Вот кім вы ўсё-такі сябе лічыце ў першую чаргу? Я сябе лічу проста чалавекам, які імкнецца выразіць сябе у той стыхіі, куды я трапляю. У школе я вучу, і не толькі вучу слову, але і падштурхоўваю сваіх дзяцей да творчасці. Калі моя душа патрабуе творчасці, значыць, я сапраўды акрыляюся гэтым дожджам натхнення, які мне дае сілы далей жыць, успрымаць, радавацца і запальваць тыя імгненні, якія ёсць. Імклівы час, губляюцца драбніцы, сціраючы лізбачныя цені, і ў мітусні так хочацца спыніцца, каб выхапіць і запаліць імгненне. Ну, ось якія імгненні на Лепельскай зямлі, на Полацкай зямлі, у маладым Новаполацку. Назовіце 3 вот самых любімых вашых месцы вось у гэтым вашым краі, нашым краі. На Лепельшчыне гэта, безумоўна, тое месца, дзе збіраліся мы з вытоўкаўцамі. Гэта раённы дом культуры. А на Полацкай зямлі яна ўся прапітана вось гэтай святасцю, духоўнасцю, і Сафійскі сабор, і Полацкі манастыр, і гэта тыя месцы, дзе я таксама падпітваюся. А Новаполацк? У Новаполацку мае крылы, мой калектыў, безумоўна. І, магчыма, я не задаў вам таго пытання, якое вы хацелі, каб я вам задаў. Я, калі ласка, выслухаю і задам гэтае пытанне. Пытанне наконт яшчэ аднаго майго захаплення. Я вельмі люблю тэатр. Коласаўскі тэатр увогуле гэта тое месца, дзе я вельмі люблю бываць
і адкрываць для сябе не толькі тэатралаў саміх, але і творчасць нашых беларускамоўных аўтараў. Дзякуй вялікі. Я жадаю вам плёну поспехаў. Перадавайце прывітанне маёй роднай зямлі, майму роднаму краю. І я нагадаю нашым тэлегледачам, што сённяшняй маёй госцяй была паэтка, бард, настаўніца Інна Мароз. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.